Чытанне другога паслання святога апостала Паўла да Карынцянаў. Браты, маючы ўпэўненасць у кожнай хвіліне, ведаем, што калі прысутнічаем у целе, мы далёка ад Пана, бо паступаем мы паводле веры, а не дзеля бачання. Аднак, маючы ўпэўненасць, мы больш хочам пакінуць цела і пасяліцца ў Пану. Таму стараемся падабацца Яму, ці то будучы з Ім, ці то далёка ад Яго. Бо ўсе мы павінны з'явіцца перад тронам Хрыста, каб кожны атрымаў згодна з тым, што ён рабіў, жывучы ў целе, добрае ці благое. Гэта Слова Божае. Алелуя, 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 алелуя. Зерне Слова Божае сеет Хрыстус, кожны, хто знойдзе Яго, будзе жыць вечна. Алелуя, алелуя, алелуя. Пан з вамі. Чытанне Святога Евангелля паводле Марка. У той час Езус сказаў народу: «Валадарства Божае, нібы чалавек, што кідае зерне ў зямлю. І спіць, і ўстае ноччу, і днём, а як зерне ўзыходзіць і расце, ён не ведае, бо зямля прыносіць плён сама па сабе. Спачатку зеляніну, потым колас, потым поўнае зерне ў коласе. Калі ж саспее плод, адразу пасылае серп, таму што настала жніво». І казаў: «З чым параўнаем Валадарства Божае? Ці ў якой прыпавесці выявім яго? Яно як гарчычнае зерне, калі яго сеюць у зямлю, яно найменшае з усяго насення на зямлі. Калі ж пасеяна, узыходзіць і становіцца большым за усялякую зеляніну і пускае вялікае галлё, так што пад ценем ягоным могуць хавацца птушкі нябесныя». У многіх такіх прыпавесцях прапаведаваў ім слова, калі яны маглі слухаць, і без прыпавесці не казаў ім, а сваім вучням сам на сам тлумачыў усё. Гэта слова Пана. Паважаныя браты і сёстры, дарагія дзеці, сёння Езус зноў вучыць нас аб Валадарстве Божым. І зноў гэта прыпавесць пра чалавека, параўнанне Божага Валадарства з гарчычным зярняткам, з чымсьці вельмі дробным, маленькім, можа, нават незаўважальным, а можам нават і сказаць, што як бы гэта зерне як нішто, штосьці такое вельмі маленькае, мізэрнае. Не параўноўвае Езус Хрыстус Валадарства Божага з вялікім каралеўствам, з каралём, які мае ўладу, мае багацтва. Не, але з чымсьці вельмі маленькім, з чымсьці вельмі дробным, можа, нават і незаўважальным. Гарчычнае зерне. Трошкі сёння будзем параўноўваць і нашае жыццё, але заўважым, калі пасадзім штосьці зерне, нядаўна, напэўна, дачы, якісьці дзялкі, вёскі, агароды праходзілі, а цяпер, скажам, трэба трошкі папрацаваць, каб з гэтым пасаджаным мець пэўныя плады, мець пэўныя плёны той працы, гэтай пасадкі. Штосьці садзілі вельмі крохкае, маленькае, гэтыя зярняткі. Можа, як паўтаруся, нават незаўважальна, можа, дзесьці і па два гэтых зярняткі кінулі ў зямлю. Але калі ўзрастае, то бачым гэты плён. А каб яно, скажам, гэтае зярнятка ўзышло, то павінна што? Учора ноччу, вечарам, сёння з раніцы, дождж, цяпер трошкі цяплей, сонейка, каб гэта зярнятка ўзышло, узрастала. Сёння прыходзіце ў касцёл ужо не з зярняткамі, але з такімі добрымі, скажам, такімі сажанцамі, з вашымі дзеткамі. І хацелася б таксама разважаць над гэтым агародам, гэтым, можа, садам, які называецца сям'я. Бог пасадзіў у кожным з нас зярняткі веры, надзеі і любові ў сакраменце хросту. Бог пасадзіў гэтыя зярняткі праўды, справядлівасці, любові, міласэрнасці адзін да аднаго. Але што я зрабіў з гэтымі зярняткамі? Ці гэтае зерне ўзышло і прыносіць плён, плады? Ці дзесьці каля гэтага зярнятка вырасла зелля, заглушыла і не прыносіць гэтае зерне ўжо плады ў маім жыцці? Сям'я. Большасць прыйшла сем'ямі, з дзеткамі, і вельмі добра. 2 тыдні таму першая камунія, 150, трошкі больше дзяцей, плады бацькоўскай любові прыйшлі ў касцёл, бацькі прасілі, каб ксёндз пробашч удзяліў першую камунію дзеткам. Добра. А калі так паразважаць, то дзесьці гэтыя, скажам, плады былі пасаджаныя, узраслі да першай камуніі, пасля дзесьці яны так засохлі, зачахлі, пасля зноў як падснежнікі паявяцца на сакрамент бежмавання, пасля зноў дзесьці завянуць, зноў узрастуць, не ведаю, на шлюб. Бывае, бывае. На жаль, але так ёсць у большасці. І менавіта сям'я — месца, дзе павінна ўзрастацца, узбагачацца гэтае зерне. Дзеці, якія ўзрастаюць, якія бачаць прыклад, бачаць, скажам, тое, як павінны жыць, як павінны кіравацца. Гаворым, дзеці, моладзь не тая, іншае пакаленне. Але скажу так, і старэйшыя людзі таксама не тыя, ўжо бабулі таксама не заўсёды пякуць пірагі і вяжуць наскі, а сядзяць у інтэрнэце. Так ёсць. Гаворым, моладзь не такая, дзеці не такія. Як выхавалі, так і маем. Чым падлівалі, скажам, чым узбагачалі, такія плады і маем. Ёсць мужчыны ў касцёле, бацькі, менавіта бацькі. Калі ты, як бацька, маліўся апошні раз за сваім дзіцём, не мамкі, бо зачастую мамкі моляцца з дзецьмі. Калі ты, як бацька, даў прыклад свайму дзіцяці сямейнай малітвы? Ну, вось, трэба таксама задумацца і адказаць сабе на гэтае пытанне. А якія пасля плады ў далейшым? Калі я апошні раз, як бацька, як муж, свайму дзіцяці ці жонцы сказаў: «Я цябе люблю», пасадзіў гэта крохкае маленькае зерне, але якое пасля выдасць вельмі багаты плён, плён любові, павагі, пашаны адзін да аднаго. Калі я, як жонка, як маці, праявіла гэтую, можа, не агрэсію на штосьці, можа, не зусім прыемнае, але прамаўчала, сцярпела дзеля адзінства, дзеля згоды. Калі я, як дзіця, паслухаў сваіх бацькоў, каб мама не з пятага, не з 10-га раза пазвала на абед, але з першага. Дзе гэтыя зярняткі, якія ў нас пасаджаны? Чаму мы іх не ўзбагачаем? Чаму мы не хочам гэтых добрых пладоў в нашых сем'ях, в нашым асяроддзі, в нашым жыцці? Чаму? Але кожнага чакае тое самае. Чулі сёння ў другім чытанні, што кожнага чакае, што усе мы павінны з'явіцца перад тронам Хрыста, каб кожны атрымаў згодна з тым, што ён рабіў, жывучы ў целе. Добрае ці благое? Важна сёння над гэтымі, можа, пытаннямі, над гэтымі тэмамі паразважаць. Праз штосьці вельмі дробнае ў нашым жыцці можам чыніць вялікія рэчы. Можа, адно слова, можа, адна усмешка, можа, дробны незаўважальны ўчынак, не на паказ. Няхай так будзе. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога. Сын Божы Езус Хрыстус перамог зло, калі добраахвотна прыняў цярпенні на крыжы. Мы таксама карыстаемся плёнам Хрыстовай перамогі і ласкамі Яго ўваскрасення. Праз Яго заступніцтва ўзнясём супольныя малітвы да нашага Айца ў небе. Молімся за ўсю супольнасць Касцёла, каб яна няспынна ўзрастала ў адзінстве веры і любові. Цябе просім. Молімся за хрысціянаў, каб яны былі мужнымі вызнаўцамі веры. Цябе просім. Молімся за тых, хто вымушаны працаваць у нядзелю, каб яны выконвалі сваю працу ў духу пакорнага служэння грамадству. Цябе просім. Молімся за тых, хто церпіць з-за граху, каб яны паверылі, што міласэрны Хрыстус з любоўю чакае іх у сакраменце пакаяння. Цябе просім. Аб ласцы жыцця вечнага молімся для памерлага Юзафа Балдоўскага ў 40-ю гадавіну пасля яго смерці, таксама для Генадзя, Сузанны, Ігнацыя, Францішка, Яна, Бернарда і для ўсіх памерлых сям'і Федаровіч. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб наша вера ў Хрыста была крыніцаю еднасці ў нашых сем'ях і ў нашым асяроддзі. Цябе просім. Божа, Ты так палюбіў свет, што спаслаў свайго Сына, каб Ён збавіў нас. Выслухай пакорныя малітвы Твайго народу і адары ўсіх людзей Тваімі шчодрымі ласкамі. Праз Хрыста, Пана нашага. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Божа наш Ойча, Ты ўмацоўваеш нас хлебам і віном, і ў іх даеш нам сакрамэнт, што нас аднаўляе. Учыні, каб мы заўсёды чэрпалі з яго сілу для душы і цела, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. У Табе мы жывем, рухаемся, існуем, і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо маючы дары Духа, праз якога Ты ўваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны удзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму у еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Аляксандрам, дапаможным біскупам Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе. Праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, святым будзь імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашы. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Тваё валадарства. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам супакой. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і мая душа. Набаўляй, Пане, вось я стаю тут. Прыняць гатовы, што даеш мне. Табе прытулак, прагну знайсці у Тваім ценю ісці. Моцы святы навекі Пане наш, мы можам прад Табой стаяць, з Тваёй ласкі, бо самі толькі мы Моцы святы. Святая Камунія, якую мы прынялі, азначае яднанне верных у Табе. Учыні, каб яна падтрымлівала адзінства ў Тваім Касцёле, праз Хрыста Пана нашага. Пане Езу, праз заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў, прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу ўсынавіць, якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амэн. Душпастырскія аб'явы. Святы Ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак Маці Божай Тройчы Цудоўнай, у аўторак Каралевы пабожных школаў, у сераду Каралевы Супакою, чацвер Каралевы Апосталаў, пятніцу Маці Божай Суадкупіцельніцы, у суботу Маці Божай Суцяшальніцы і ў нядзелю ў 18 гадзін Маці Божай Радзіцелькі. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 17 чэрвеня ўспамін святога Альберта Хмялёўскага. А 20 чэрвеня у Беларусі адзначаецца Дзень медыцынскага работніка. Касцёл заахвочвае нас, каб у гэты дзень маліцца за ўсіх працаўнікоў медыцынскіх устаноў, дзякуючы Богу за гэтых людзей і за іх паслугу сярод нас. Сёння ў закрыстыі і пры выхадзе з касцёла можна набыць новы нумар нашай дыяцэзіяльнай газеты «Слова жыцця». Шчыра дзякуем усім вам, дарагія мае, за супольную малітву, за складзенае ахвяраванне, за ўсялякую аказаную дапамогу. Сёння таксама у літургіі касцёла ўспамін святога Антонія, усіх тых, хто носіць імя Антонія, Антаніны, апякун святы Антоній, то складаем таксама шчырае віншаванне. Няхай вас добры Бог благаславіць, даручаем усіх вас, дарагія мае, Езусу міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. Ксёндз proboszcz завтра дзень уродзінаў. Таму з дзеткамі і моладзю хочам павіншаваць вас з гэтым цудоўным днём. Мы ваши дети. Можно к вам, сколько тут попоймать. Я надолго мы пришли, вот подарок привезли. А кому это забыли, пока нам всем попки мыли? Ну давайте вспоминать. Ну давайте вспоминать, хватит слюни распускать. Точно помню, что мальчонка голубой была пеленка. А Татьяна как же спать совсем нам не давала. А такой розовенький весь, три волосика вот здесь. Ну да, долго будем вспоминать, надо у гостей узнать. Вы кого еще поздравляете? Ой, нашли, сейчас поздравим, все подарочки достанем. Не носил ты с давних пор этот головной убор. Ходит. Ходит фартушок, комплект тоже парень детских лет. Всем микробам мы убьем, соску в воду обмакнем. Вот теперь совсем похож, парня не найдешь. Фух, устал как собирался, как старался, как спешил, спортом даже занимался, в магазинчик заскочил. Я старался тоже очень. Вон, погладил я штаны, чистую надел рубашку, даже чистые носки. Я ведь тоже, вот как видишь, при параде полном я. С днем рождения сегодня, поздравляем у тебя. Долго думали, гадали, что же подарить тебе. И букетик мы собрали, быть восторг в красоте. Красный подали, мы шаг посмелей. В знак уважения прими поскорей. Много тепла, много солнечных дней, жизнь твоя станет еще веселей. Оранжевый шарик, он как мечта, пусть не покинет тебя никогда. Здоровья побольше, любви и тепла, пусть будут рядом они на века. Чтобы счастливый ты был круглый год, шарик зеленый прими от невзгод. Пусть будут рядом родные друзья. Ты самый лучший, говорю не тая. Душевный покой мы хотим подарить, шаром голубым в этот день наградить. Ён от печали, Ён от печали убережет, и только добро в твой дом дорогу найдет. Были еще и другие шары, но их тебе мы не принесли. Нет, не от жадности, не от жмотства. Сейчас объясним, какие дела. Был желтенький шар, украшал он букет, но он изменчив, предательский цвет. Желтенький шар – испытание в судьбе, так что его не подарят тебе. Черного цвета шар мы нашли, но его тоже не принесли. Печаль и разлуку тянул в себе, а мы лишь счастье желаем тебе. Что впервые у меня такие поздравления, такие подарки. Вернее, наверное, эти подарки уже были такие когда-то, в самом начале. Да, действительно, завтра такой чудесный день, день рождения, когда ты благодаришь Бога за дар жизни и за тех, которые передали эту жизнь тебе. Поэтому сейчас шлю такой сердечный привет моим родителям, которые, я уверен, что сейчас тоже участвуют вместе с нами в этой святой мши. Спасибо большое, мама, спасибо большое, папа, за дар, который вы мне передали, дар жизни. Это плод вашей любви, плод любви, который поблагословил сам Господь. Да? И в этом всем прославляется Господь. И это самое, наверное, чудесное. Да? Всегда приятно поздравления принимать. Некоторые говорят, что нельзя заранее поздравлять. Так вот, я хочу сказать, 9 месяцев тому назад я уже пришел в этот мир, и мне так было уютно под сердцем мамы. И каждый из нас этот момент пережил. И тогда Господь уже под сердцем вашей, каждой из наших мам сказал, как Он сильно любит нас. Да? И поэтому дал нам этих чудесных родителей. А потом дал нас для этого чудесного мира, для этой земли, для других людей. Поэтому, конечно же, благодарю Господа за этот чудесный день, за тот чудесный день в 1975 году, 14 июня, когда появился в этом мире, вернее, на этой земле уже, ну и первое, что, наверное, там что-то, наверное, и сказал, да, а прежде всего сказал своим присутствием, да. И каждый из нас сказал, какой чудесный Бог, потому что дар жизни — это великое чудо. Поэтому мы благодарим Бога за это, за наших родителей, за каждый прожитый день, потому что он наполнен Божьим присутствием, он наполнен Божьей любовью, Его заботой. И отсюда огромная радость, радость, что ты всегда наполнен вот этим присутствием Божьей любви, и что ты нужен всегда, нужен для своих родителей, нужен прежде всего. Ты был желан, как-то, да? Бог тебя сам пожелал, чтобы ты был в этом мире. Ты всегда желанный человек. Поэтому нету повода для того, чтобы чувствовать какое-то одиночество, чтобы чувствовать какой-то смуток. Нету такого повода. Всегда есть повод для того, чтобы радоваться. Несмотря на разные трудности в жизни, да, есть основания для того, чтобы радоваться, благодарить и дальше идти дорогой спасения, твердо держаться за руку Отца Небесного. Поэтому спасибо большое для вас, детки, прежде всего за ваши молитвы, за ваши сердца, за ваши улыбки, они просто чудесные. Как я уже сказал, за эти подарки. Ну, шапочку эту я точно не одену, слюнявчик смотрит. Ну, а шарики точно заберу. А, еще есть еще одно что-то такое, да. Ну, применение, не знаю какое, ну, посмотрим. Поэтому спасибо огромное вам, спасибо большое молодежи и вам, дорогие братья и сестры, прежде всего за эту радость, которую дарите мне сейчас, за ваши улыбки, за ваши открытые сердца. Пусть всегда вас это не покидает, такая искренняя радость, потому что источником этой радости является сам Господь. И еще раз хотел бы большой привет моим родителям передать. Bóg zapłać, niech Pan Bóg błogosławi. А еще здесь столько пар носков, что мне на целый год хватит. Главное, чтобы они с размером угадали. Прыміце з верай Божае благаславенне. Пан з вамі. Няхай благаславіць вас Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Хачу спяваць я з анёламі песню гучную і прыгожую. Так. приглашает, угощает конфетками. Я думаю, сначала самых маленьких, если останется от самых маленьких, тогда самых больших.